Добрый день. Меня зовут Абраменко Людмила Валентиновна. Я працую загадчиком сектора по уліку і захоўванню Гродзенского историко-археологического музея. Я бы хотела рассказать об одном из каштовных набытках нашего музея. Недавно музейная коллекция «Баністика» пополнилась ценным каштовным экспонатом. Это памятная банкнота, якая была выдадена Национальным банком Республики Беларусь до юбилейной даты. Гэты год вельмі знакавы, юбілейны. Мы адзначаем і адзначалі напярэдадні свята і на працягу ўсяго года 80-годдзя перамогі савецкага народа ў Вялікай Адчыннай вайне. І напярэдадні свята, на працягу ўсяго года кожнае мерапрыемства, установа, яны далучаюцца нейкімі акцыямі. І Нацыянальны банк таксама прыняў удзел. Ён выдаў напярэдадні гэтага свята памятную банкноту, номинал якой 80 рублёў. Номинал вельмі сімвалічны. Такіх номиналаў сярод папяровых грошай, якія ходзяць у нашай рэспубліцы, іх няма. Але яна з'яўляецца законным плацежным сродкам. І тыраж таксама сімвалічны, 80 000 экземпляраў. І наш музей набыў гэтую банкноту. Гэта банкнота размешчана ва спецыяльнай упакоўцы. Упакоўка буклет, якая уяўляе сабой вось такую кніжку бардовага колеру і ўключае толькі одну старонку са шчыльнага кардону. У гэтай старонцы у цэнтральнай частцы ўстаўлены з двух бакоў пластык, а паміж старонкамі пластыка ўстаўлена сама гэтая банкнота. Неабходна дадаць, што яшчэ ва ўнутранай старонцы буклета падаецца інфармацыя аб тым, як наша рэспубліка, як Беларусь пацярпела ў гады Вялікай Адчыннай вайны і як нам, нашчадкам, неабходна памятаць аб гэтай жорсткай вайне. Гэта самая страшная вайна, якая праходзіла праз нашы землі. Давайте звернем увагу на саму банкноту. Па-першае, на пярэднім баку у цэнтры мы бачым галоўны манумент Брэсцкай крэпасці. Гэта скульптура мужнасці. Побач таксама вылучаецца скульптура Маці Радзіма, якая з'яўляецца часткай манумента Мінск горад-герой, якая знаходзіцца каля музея Вялікай Адчыннай вайны ў Мінску. І над гэтай скульптурай Маці можна бачыць зямны шар, над якім лунаюць птушкі. То есть скульптура Маці трымае зямны шар над сабой. Давайте звернемся да адваротнага боку. Ён таксама вельмі сімвалічны. На адваротным боку можна бачыць, як рука маці трымае руку свайго маленькага дзіцяці. Канешне, гэта выява вельмі сімвалічная. Яна сімвалізуе тое, што жыццё працягваецца. Яшчэ гэта як сімвал адраджэння жыцця, як сімвал працягу жыцця. І таксама, апроч гэтых выяў, што я пералічыла, тут можна бачыць на другім плане, гэта такія знакавыя збудаванні нашай рэспублікі. Тут і палац спорту, Нацыянальная бібліятэка Рэспублікі Беларусь, касцёл святых Сымона і Алены і гэтак далей. І яшчэ хацелася б звярнуць увагу на ахоўныя элементы. Гэта банкнота, улічваючы, што тыраж быў невялікі, нават Нацбанк пайшоў на тое, каб яшчэ нейкім абмежаваным тыражом выдаць банкноту трошкі пазней, праз 3 месяцы, што было і зроблена. І, што называецца, падрабіць яе зусім немагчыма, таму што тут шмат ахоўных элементаў, а гэта і вадзяны знак, гэта і ахоўная нітка, гэта і сумяшчэнне выяў, але я бы хацела звярнуць увагу на такі ахоўны элемент, які называецца кінеграма. Што гэта такое? Выява на банкноце можа змяняцца у залежнасці ад пункту гледжання на банкноту. І вось у дадзеным выпадку на пярэднім боку гэтай банкноты можна бачыць літары 1945, а калі мы паглядзім з другога боку 2025. Вось гэта сімвалічная дата, сімвалічная падзея.